Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Не думайце, што я прыйшоў прынесці спакой на зямлю. Не спакой прыйшоў я прынесці, а меч. Бо я прыйшоў паставіць чалавека супраць бацькі ягонага, і дачку супраць маці яе, і нявестку супраць свякрыві яе, і будуць ворагамі чалавеку хатнія ягоныя. Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго, а ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, атрымае ўзнагароду прарока. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, атрымае ўзнагароду справядлівага. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады, як вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Калі Езус закончыў настаўляць 12 вучняў сваіх, перайшоў адтуль вучыць і прапаведаваць у іхніх гарадах.